У Беларусі ўжо некалькі гадоў няма апазіцыі, іншадумства закатанае пад асфальт. Але Лукашенко працягвае расколваць беларускую апазіцыю, якая дзейнічае за мяжы. Давайте паглядзім, якія прыёмы ён для гэтага выкарыстоўвае. Я вообще человек, который абсолютно боготворит конкуренцию. Падзяляй і ўладар – гэты прынцып святы да сёння. Асабліва, калі і самі апаненты Лукашэнкі часта не супраць дзяліцца и бясконца драбніцца. Давайте для начала поговорим про Светлану. Спекуляцыя на тэме Ціханаўскай – гэта спосаб нумар адзін. Праз 5 гадоў пасля пратэстаў 2020 года многія людзі стаміліся, што перамен няма дагэтуль. Сваё незадавальненне яны часта накіроўваюць на Святлану Ціханаўскую і яе атачэнне. Напрыклад, некалькі гадоў таму Вольга Карач казала вось так. Я очень хорошо отношусь к Светлане Тихановской, и я очень много раз говорила про то, что Светлана Тихановская, безусловно, является символом белорусской революции. А цяпер яна кажа вось так. То, что для протестного движения сегодня трагедия, отчаяние, горе и боль, для Светланы Тихановской повод поржать. Ей смешно от того, что мы тут все переживаем и мучаемся. Палітычная барацьба – гэта окей. Незразумела толькі, як Светлана Ціханаўская забараняе камусьці змагацца з рэжымам Лукашэнкі. Калі нехта мае геніяльны план вяртання ў Беларусь, вяртання туды законнасці, дэмакратыі, каго за каўнер трымае Ціханаўская? Приезжает с кортеджем, огромным кортеджем Светлана, с машинами сопровождения, с мигалками. І гэтыя персанальныя крыўды удала выкарыстоўвае прапаганда Лукашэнкі. Яны падліваюць яшчэ больш алею ў агонь, спрабуючы расколоть оппонента Лукашенки. Тихановская сама обратилась за помощью, чтобы выехать, сама просила помочь деньгами. Выбарачнае памілванне спосаб нумар 2. З турмаў вызваляюць толькі некаторых палітвязняў і падаецца гэта як учынак добрай волі. У той час, як большасць застаецца за кратамі, у апазіцыі пачынаюцца падазрэнні, хто дамовіўся, а хто не. Напрыклад, такие сумневы шмат у кого были после вызволения Сергея Тихановского. В списке несколько белорусов. Это лица, осужденные за экстремистскую и террористическую деятельность. Среди них Сергей Тихановский. Решение о его освобождении было принято президентом исключительно из гуманных соображений с целью воссоединения семьи, подчеркнула Наталья Эйсмонт. Один из таких сумневов анализовали коллеги з Еўрарадыё. Хлопец у шортах піша: «Я вельмі рады, безумоўна, што Ціхановскага выпусцілі, як і буду рады свабодзе ўсіх палітвязняў». Вось гэта важнае пытанне, дарэчы, наконт таго, што выпусцілі там менш за 1% палітвязняў. Выпусцілі менавіта Ціхановскага. Выпусцілі Ціхановскага. Штосьці там развалілася ў дэмсілах. Далей было вось так. На стрыме недавно разважалі пра тое, што не таго выпусцілі чалавека, каб нешта развальваць. А каго? Трэба было Статкевіча? Да, конечно, трэба было выпускаць Статкевіча. Праз пару месяцаў вызвалілі і Міколу Статкевіча, але ён адмовіўся пакідаць Беларусь і зноў апынуўся ў турме. Але дыскусіі, а чаму вызвалілі гэтых, тых, а не тых, сапраўды адбываюцца. Калі яны эмацыйныя, а куды ж без гэтага, то яны б'юць па адзінстве дэмсілаў, бо тады гучаць узаемныя прэтэнзіі, пачынаецца пошук вінаватых. Спосаб нумар 3. Размыванне эміграцыйных структур і спроба ўсіх перасварыць. Гэта яшчэ адзін з метадаў рэжыму. Ясна, што ахвотных пасварыцца хапае і без КДБ. Але і спецслужбы, і прапаганда за гэта таленавіта чапляюцца. Асобныя мігрантскія групы атрымліваюць розную ступень доступу да фінансавання. Унутры дыяспары ўзнікаюць канкурэнцыя і ўзаемнае обвинувачивание. Украинский генерал, да, контрвыведки, да. А то вот ён шчыра меня заўсёды подкалывае. Кажа, у нас только, кажа, одно сумнение. Ваши Тихановские, ну, он называе семейный это клан, да, бизнес семейный ихний. Это от початку сумесный проект Москвы и Минска. Ці спочатку Москва инициировала Сергея, а потом, як бы, Мінск падхапіў і працягнуў, як бы так. Узаемныя падазрэнні. Гэта апазіцыянеры ўмеюць самі. І гэта часткова натуральна, бо улады неаднаразова падкуплялі інфарматараў або змушалі да супрацы пагрозамі. Хто супрацоўнічае і хто не. Гэта становіцца прадметам спрэчак. Значыцца, вот эта агентура кругом. Так вайна ж ідзе, слухайце. Ідзе ж вайна. Галоўная сіла зараз агентура. Палякі кожны дзень нам адвозяць, прычым нават з беларускага боку.
элементарныя рэчы. Вайна ідзе на ўзроўні агентуры. І гэтыя спрэчкі таксама шырока выкарыстоўваюцца уладамі. Кто из беглых работает прямо или косвенно, по умыслу или по глупости на КГБ Беларуси? Офис Тихановской в первую очередь сейчас выгоден президенту Беларуси Александру Лукашенко. Светлана Георгиевна, вы там держитесь, я за вас болею. Прывілеяванне пазняка. Дзяржаўныя СМІ дыскрэдытуюць асобных лідараў, але не шкадуюць добрых словаў іншым. Так адбываецца з Зяноном Пазняком, які ў сваёй палітычнай дзейнасці не цураецца звяртацца да Лукашэнкі, пісаць яму лісты, агучваць публічна просьбы. Як кажа сам палітык, гэта частка ягонай рэальнай палітыкі. Прапагандысты і сам Лукашенко робяць з гэтага целый цирк. Мой старый друг Зенон Поздняк, но он меня не упрекает в последнее время, что я там кому-то сдался, продался. Он понимает и знает меня хорошо. Пры гэтым не згадваецца, як Пазняк публічна называе Лукашэнку. Спойлер, не найлепшымі словамі. Это человек, які думае толькі пра сваё існаванне ва ўладзе. Трэба мець на ўвазе, што это психопат. Это асаблівая психіка. Людзі расцэньваюць яго па ўзроўню нармальнасці. Так вот, для яго захавання ўлады ёсць найгалоўнейшае. Это захаванне яго жыцця, яго камфорту. Ён інакш ні аб чым не думае. Але ўсё гэта пасля ўздымае ўнутры апазіцыйныя спрэчкі. Узмацняецца палярызацыя паміж прагматыкамі, тымі, хто гатовы да дыялогу, і радыкаламі. Гэта штучна узмацняе рознагалоссі і адводзіць энергію на ўнутрыкланавыя канфлікты. Губляецца час. А гэта эксплуатуе прапаганда, каб стварыць альтэрнатыўных лідараў і пасеяць сумневы ў легітымнасці мігрантскіх структур. И откровенно грызутся за подачки западных кураторов, вызывая жалость и радость, что страна не оказалась в руках проходимцев. Сейчас оказалось, что у некоторых членов одного из штабов оказываются очень даже кругленькие суммы на личных счетах или на счетах их компаний. Узурпация власти, денежных потоков – такие обвинения несутся в сторону литовского офиса. Представьте, как делили бы Новую Беларусь все эти деятели. Што гэта дае Лукашэнку на практыцы? Апазіцыя губляе аператыўнасць і давер, расходуе рэсурсы на ўнутраныя разборкі. Частка актывістаў вымушана дзейнічаць ізалявана. Ва ўладзе з'яўляецца спіс тых, з кім можна дамовіцца, і тых, каго можна знішчыць, як унутры краіны, так і з дыяспары. Ну і звычайны чалавечы фактар ніхто не адмяняў. Камусьці хочацца таксама быць важным. Ён ставіць пад сумнеў важнасць іншых, але ад перамены месцаў сума, як вядома, і так не зменіцца. Ніхто нікому не забароніць эфектыўна змагацца з дыктатурай, калі ёсць сілы і ідэі, нават сама дыктатура.